Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Ой, я зараз вам пра такога дзіўнага звера раскажу. Упэўнена, вы пра яго яшчэ не чулі. Вось гэта рэклама. Мы заінтрыгаваны, Кася. Уявіце сабе, што існуе такая жывёла, якая адначасова нагадвае і зайца, і белку, і кенгуру. Ой, гэта уявіць немагчыма. Кася, гэта нейкі страшны звер. А вось ніколечкі ён і не страшны. Наадварот, мілы звярок, які завецца Віскаша. Віскаша? Дарынка, ты пра такога чула? Я не чула. А я такога звера ведаю. Толькі па тваім апісанні, Кася, адразу не здагадаўся, што за ён. З задавальненнем прадстаўляю незвычайнага жыхара нашай планеты. Віскаша жыве ў паўднёвай Амерыцы. Гэты звярок належыць да сямейства шыншылавых і з'яўляецца грызуном. Мордачкай і вушкамі нагадвае зайца. А паглядзіце, які ў яго хвост абаранак. Чымсьці нагадвае хвост белкі. А калі Віскаша стаіць на задніх лапках, то нагадвае маленькага кенгуру. Сапраўды, незвычайны звярок. А які яго памер? Віскаша буйны грызун і можа дасягнуць у даўжыню да 40 сантыметраў. А дзе яны жывуць? І чым харчуюцца? Жывуць віскашы ў гарах, менавіта ў Андах. Іх любімыя прысмакі – травы ды карэньчыкі. А яшчэ гэтыя звяркі вельмі таварыскія. Яны будуюць свае дамы блізка адзін да аднаго. Побач жыве адразу многа сваякоў. У іх шмат сяброў і суседзяў. Цікава, ці ходзяць яны адзін да аднаго ў госці? Добрае пытанне. Бо віскашы будуюць не адну, а шмат норак, якія звязаны паміж сабой складанай сістэмай хадоў. Гэта цэлы горад атрымліваецца. Так і ёсць. А ўсё таму, што віскашы прыносяць патомства па 2-3 разы на год. І кожнаму дзіцяці неабходны свой дамок? Ну, не зусім. Часцей за ўсё віскашы жывуць групкамі. А калі захочацца з'ехаць, заўсёды можна пабудаваць новую норку. Сапраўды. Але мне здаецца, што яны не вельмі любяць сядзець у норцы. А чым яны любяць займацца? Адпачываць на свежым паветры. Які цудоўны варыянт праводзіць вольны час. Так, віскашы могуць проста сядзець на сонейку і адпачываць, але нядоўга, бо ворага ў іх шмат. На іх палююць іншыя жывёлы? Так, але віскашы вёрткія, таму могуць хутка схавацца ад небяспекі. Кася, дзякуй за цікавае знаёмства. І мне прыемна, што ўсім віскаша спадабалася. Ну а зараз надышоў час глядзець мультфільм. Сябры, вось кожную восень птушкі адлятаюць на поўдзень, так? Так, таму нашы палі, лясы і паркі робяцца маўклівымі. Вось, і я пра гэта. Пра што, Кася? Мы не зусім разумеем. Калі птушкі ляцяць у выры, атрымліваецца, што яны быццам ляцяць у музычнае турнэ? Кася, як ты паспяваеш усё гэта прыдумваць? Так, але калі паразважаць, так яно і ёсць. Спяваюць жа птушкі ўвесь час, а не толькі ў нашай краіне. Ага, я так і бачу. Як кожную восень дзе-небудзь у Італіі ці Іспаніі развешваюць афішы. Казачныя спевы беларускага салаўя. Слухайце, ну няўжо ў нас ніводнага пярнатага спевака ўзімку не застаецца? Чаму ж не? Калі прыгледзецца, то можна ўсё часцей заўважыць драздоў, якія вырашылі, што зімаваць можна і ў Беларусі. Ой, дразды! Адны з самых прыгожых спевакоў. Так і ёсць. А што яшчэ цікавага вы ведаеце пра гэтых птушак? Прапаную паглядзець і паслухаць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем. Дразды – адны з самых пеўчых птушак. Іх трэлі вельмі мілагучныя, прыгожыя і павольныя.
А яшчэ гэтыя птушкі могуць паўтараць самыя розныя гукі. Вучоныя вызначалі, што свае спевы дразды перадаюць сваім дзеткам быццам у спадчыну. Маладыя птушаняты вучацца пець у дарослых, развучваюць трэлі, свісты, а потым, калі вырастаюць, перадаюць свае звычкі дзеткам. У большай частцы дзяўчынкі і хлопчыкі дразды не адрозніваюцца паміж сабой. Але ёсць такі від, як чорны дрозд. Самцы гэтага віду маюць вугальна-чорнае апярэнне і яркую аранжавую дзюбу. А вось самачкі шэранькія і непрыкметныя. А яшчэ колер яек у гэтых птушак вельмі незвычайны, блакітны. Вучоныя пакуль не адказалі на пытанне, як гэта атрымліваецца. Дразды часцей за ўсё будуюць свае гнёзды на дрэвах і кустарніках, але чорныя дразды могуць віць гнёзды і на зямлі. Як і большая частка птушак, для жыцця дразды выбіраюць лясы, паркі і немнагалюдныя мясціны. Але ў апошні час заўважаць драздоў пачалі і ў горадзе. Сярэдняя колькасць птушанят у гнездзе каля 5. Маці і бацька даглядаюць іх разам, а калі неабходна, і разам абараняюць гняздо ад ворагаў. Якія ж дзіўныя гэтыя птушкі. І спяваюць цудоўна, і яйкі ў іх незвычайнага колеру. А яшчэ яны могуць застацца зімаваць пад вокнамі. Трэба праверыць, ці засталіся на зімоўку дразды ў нашым парку. Гэта можна зрабіць адразу пасля дабраранка. А зараз я запрашаю вас на мульціпаказ. Як вы лічыце, ці ёсць рака з назвай Вадкая Вясёлка? Упершыню чую. А што скажа наш разумнік? Такая рэчка існуе. Але калі рэчцы далі такое імя, яна дакладна незвычайная. Так і ёсць. Гаворыць, што рака сапраўды падобная да вясёлкі. А чаму так атрымліваецца? Там што, вада з фарбамі? Давайце разам глядзець. Вадкая Вясёлка – гэта сапраўдная рака, якая знаходзіцца ў Калумбіі і называецца Каньё Крысталес. Ого, дзіўная назва! Але як рака звязана з вясёлкай? У рацэ можна ўбачыць адразу 5 колераў. Чырвоны, жоўты, зялёны, сіні і нават чорны. Вось гэта дзіва! А я і не ведала, што вада можа быць рознакаляровай. Справа не ў вадзе, а ў расліне, якая расце на дне ракі. Калі яскрава свеціць сонца і рака паўнаводная, яна пачынае зяць усімі колерамі. Але адбываецца гэта толькі з чэрвеня па лістапад. Узімку ці ў летнюю спёку такіх колераў няма. Яшчэ гэтую раку называюць ракою, якая уцякла з раю. Прыгожая назва. Цікава, а рыбы там таксама плаваюць у каляровых касцюмах? А вось і не. Без касцюмаў плаваюць? Амаль што зусім не плаваюць. Уся справа ў тым, што ў гэтай вадзе зусім няма карысных рэчываў. Значыць, і харчавацца рыбе няма чым. Вось яна і не водзіцца. Сапраўды, незвычайная рэчка. Галоўнае, што гэтае месца вельмі берагуць і не дазваляюць прыносіць пластык і смецце, каб вадкая вясёлка заўжды заставалася чыстай і прыгожай. А давайце паглядзім, якія прыгожыя рэчкі ёсць у нашай краіне. Падтрымліваю! А каб было весялей, прапаную зрабіць гэта ў форме гульні. Дзяўчынкі і хлопчыкі, запрашаем вас да гульні віктарыны. Правілы ў нас простыя. Па чарзе задаём пытанні і адгадваем назвы рэчак. Пачынаем! Якая рака самая доўгая ў Беларусі? А. Днепр, Б. Бярэзіна, В. Нёман. Гэта проста усе ведаюць, што гэта Днепр. І гэта правільна! А якая з гэтых рэк сапраўдная падарожніца? Пачынаецца ў Беларусі, а потым цячэ далёка ў Балтыйскае мора. А. Заходняя Двіна, Б. Страча, В. Нёман. Гэта Нёман. І гэта правільна, Лесік. А як жа заходняя Дзвіна?
А заходняя дзвіна не бярэ свой пачатак у Беларусі. Будь уважліва, Дарына. А вось як у нас тут вопросы з каверскай. Тады слухайце маё пытанне. Якая рака больш за ўсіх любіць падслухваць сакрэты гараджан і цячэ праз цэнтр сталіцы? А. Свіслач, Б. Нёман, В. Днепр. На самой справе кожная з гэтых рэчак можа ведаць усе таямніцы і гісторыі. Але ж пра сталіцу цячэ толькі Свіслач. І гэта правільна. Ха, дзяўчынкі, а як вы лічыце, якая рэчка цячэ ў краіну казак і мульцікаў? Ну тут усё проста. Добраранкавая. Запрашаем усіх на мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, зараз надышоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня і цікавых адкрыццяў. Прыемных сустрэч і вясёлых прыгод. А мы сустрэнемся з вамі, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Уху!